Паколькі людзі кідалі яму кветкі і хвалілі яго песні, Іранон застаўся, а з ім і Рамнот, якому падабаліся гулянкі горада і які насіў у сваіх цёмных валасах ружы і міру. Часта па начах Іранон спяваў для гуляк, але ён заўсёды быў такім, як і раней, увенчаны толькі вінаградным лісцем з гор, успамінаючы мармуровыя вуліцы Айры і гіалінтавую Нітру. У аздобленых фрэскамі залах манарха ён спяваў на крышталёвым падмостку люстэркавай падлогі. І пакуль ён спяваў, у галовах яго слухачоў ствараліся карціны. І вось сама падлога пачала адлюстроўваць іх. Старыя, прыгожыя і напаўзабытыя рэчы замест сп'янелых ад віна бяседнікаў, якія кідалі ружы ў Іранона.